Мясцовыя жыхары звярнуліся з пытаннямі аб вырашэнні зямельных спрэчак, канфліктных сітуацый з суседзямі, а таксама аб садзейнічанні ў працаўладкаванні. Мазыранка, якая жыве ў маласямейцы, паскардзілася на жыхароў дома, якія шумяць па начах і турбуюць жанчыну. Іншыя суседзі робяць рамонт у неналежны час. Кіраўнік рэгіёна даручыў аддзелу ўнутраных спраў на працягу тыдня адсачыць сітуацыю ў доме. Наступны зварот звязаны з нязгодай наконт праходжання межаў паміж зямельнымі участкамі. У 2009 годзе спецыялісты зацвердзілі памер участка разам з гаспадарчымі пабудовамі, але зараз жанчына з гэтым рашэннем не згодна. Есть возможность узаконить в том состоянии, в котором есть, не снося постройки, не снося угла забора, ничего, до 1 января 2028 года. Дальше, кто не использовал это свое право и не зарегистрировал в том состоянии, которое есть, исполком, исполнительная власть, вправе предъявить к вам претензию, чтобы вы срезали этот угол или срезали часть дома. Мазыранін звярнуўся да кіраўніка рэгіёна з прапановай узмацніць бяспеку дарожнага руху ў райцэнтры на ўчастках дарог па вуліцы Катлаўца, бульвараў Страконецкага, Дружбы і Юнацтва. Мужчына паведаміў, што тратуары на гэтых участках вядуць да праезнай часткі, дзе няма пешаходных пераходаў. Старшыня аблвыканкама даручыў адказным службам сумесна з камісіяй па захаванні бяспекі дарожнага руху разгледзець гэтае пытанне.